Вітаю всіх, хто імкнеться больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вамі Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Усе смеялися, а Лукашенко таки знайшов родовище нафти. Это вообще за гранью понимания находится. А когда не понимаешь это, иногда даже жутко не по себе становится. Коли урешті белорусы обогатятся. Мы там что-то получим. И желательно в нашей жизни. Лукашенко погрожає витиснуть апошні соки з белорусов. В будущем году режим будет очень жестокий. Покажем кватэры будучыні. Жыроўкі амаль нулявыя. Даступныя з фінансавага гледзяшча і пры гэтым прывабныя. Чаму жыццё мары ля мора ператварылася ў пекла? Гэта быў самы вялікі човен на моры. На пенсіі жыццё толькі пачынаецца. Мне пашанцавала ў старасці. Карыанка ў 81 год удзельнічае ў конкурсе прыгажосці. А ў выбар самы прыгожы беларускі ізноў мяшаўся галоўны знаток красаты. Грошы ёсць. Колькі хочаш грошай. На яхты, на найлепшы ў свеце гатэля. А падарожнічаць і карыстацца гэтым Лукашэнка не можа. А хочацца і каб не аднаму, а ў кампаніі з Пуціным. Яны, вядома ж, мараць стряхнуць старіной і правесці незабыўныя канікулы ў месцы, дзе не дзеюць санкцыі, ордары на арышт і дзе народзец не крыкне сыходзь. Лукашэнка знайшоў такое месца на самым поўдні планеты. Заразы там нет, чистый воздух на высоте 3000. Антарктида – это рай для диктаторов. И она не належит ни в одной державе света, а значит, санкции никаких краин тут не деют. Слава Богу, что кусок земли на планете еще есть. Там можно отпочить на озере Дон-Жуан, ці березе одного из трех океанов. Лукашенко туди не рвался, покуль Путин не побудовал там сёлета ці то резиденцию, ці то бункер. Современный и комфортный для людей комплекс с многократным запасом прочности. Миллиарды рублей вложены для того, чтобы создать такую красотищу, удобную, уютную. Предусмотрены и соответствующие модули, связанные с поддержанием здоровья, спортивные модули, даже, по-моему, операционные там есть. Лукашенко одразу и пропоновал Путину махнуть в Антарктиду. Да, хорошо, холодно, отказал ему Путин. Температура опускается ниже 80 градусов, плюс давление. И гэта не спынило Лукашенко, и он изноў туды рвется. Я с большим бы, если вот так подумать, удовольствием побывал бы на этом полюсе. А все простое, что Антарктида богатая на природные ресурсы, велизарные родовища нафты и газу, и яны пакуль нічыйныя. Пошупаем все, что там существует и до чего можно добраться. Навукоўцы распавядалі Лукашэнку пра важныя даследаванні ў Антарктыдзе, дасягненні, адкрыцці, унікальныя прыборы. У яго было адно пытанне. На што мы можам расчытаваць арктычнай плоскасці? Не, два пытанні. Каму прадаць? У Антарктыдзе хоць і ёсць што капаць, здабываць і прадаваць, але паводле міжнароднай дамовы там можна весці толькі навуковую дзейнасць. Ладна, спасіба. Шалёных нафтавых грошай не будзе. Каб падтрымаць свой дабрабыт, Лукашэнка хоча змусіць беларусаў працаваць яшчэ больш. Пагражае бізуном і дражніць пернікам. Што тыдзень Лукашэнка раз'язджае па дажынках афіцыйна, каб падзякаваць беларусам. Я прыехаў к вам, к другім, в рэгіёны, чтобы нізка пакланіцца вам. Спасибо вам огромное за тот труд, за поддержку того курса, которым идет наша страна. Гэта паводле паперкі і перад публікай. Чыноўнікам жа аддае загады, каб ты яшчэ мацней закруцілі людзям гайкі. Надо заставляць людзей работаць так, як надо. За зиму всех надо закрутить, завертеть. В будущем году режим будет очень жестокий. И гэта ў перадвыбарчы перыяд. Страшна падумаць, які жым пачнецца пасля выбараў. Спрос будет серьезный везде. Як все ж добра, што Лукашэнка не дацягнуўся да Антарктыды. Давайте зірнем, да чаго можа давесці савецкі падыход. Наўрад ці мы пра такую будучыню марым.
За апошние 60 гадоў Аральскае мора страціла 90% свайго аб'ёму. Гэта быў самы вялікі човен на моры. Я быў капітанам 28 гадоў. Былы рыбак згадвае, як лавілі 40 тысяч тонаў рыбы за адзін сезон. Пяцёра ягоных сыноў рыбакамі стаць ужо не змаглі, а ўнук малюе мора, якога ніколі не бачыў. А ўсё праз тое, што ў 60-е гады савецкія ўлады захацелі ператварыць стэпы Казахстану і Узбекістану ў баваўняныя пшанічныя палеткі. І дзеля абваднення пачалі забор вады з рэк, якія сілкавалі мора, амударгі і сырдар'і. З палёў жа ў рэчышча траплялі пестыцыды. Пазней з высахлага марскога дна пылавыя буры разнеслі соль і сельскагаспадарчыя атрутныя хімікаты, што знішчылі расліннасць побач з морам. У выніку абмялення салёнасць аралу рэзка павялічылася. Выжыў усяго адзін гатунак ракападобных. Нават у такім стане, нават паміраючы, Аральскае мора ўсё яшчэ можа карміць людзей дзякуючы гандлю артэміяй. Хутка вада зробіцца занадта салёная нават для гэтых крэветак, якія, кажуць навукоўцы, жылі тут з часоў дыназаўраў. А што мясцовыя жыхары? Пакутаюць ад беспрацоўя і хваробаў. Высокую смяротнасць тут звязваюць з экалагічнай абстаноўкай. Уявіце сабе кватэру будучыні. Я вам зараз такую пакажу, і вы будзеце вельмі здзіўленыя. Сардэчна запрашаем у кватэру будучыні. Тут няма высокіх тэхналогіяў, робатаў і штучнага інтэлекту. Мы называем яе гарадскую біясферою. Фактычна, Каралін і я перанесліся ў 2040 год, каб убачыць, як мы маглі б жыць у гарадах са шчыльнай урбанізацыяй, але з выкарыстаннем тэхналогіяў, што дазваляюць скараціць выкіды парніковых газаў у 5 разоў, спажыванне вады ў 10 разоў, якія не ствараюць адкідаў, карысныя для здароўя, даступныя з фінансавага гледзяшча і пры гэтым прывабныя. Французскі інжынер Карентен де Шатель-Пірон і дызайнерка інтэр'еру Каралін Пуль скажуць, што лёгка абыходзіцца без звычайнай побытавай тэхнікі. Ежу яны гатуюць у рондалі з падагрывам ад сонечных панэляў, што ў 10 разоў ашчаджае электрычнасць. А адмысловыя сістэмы вентыляцыі дазваляюць абыходзіцца без кандыцыянера ўлетку і ацяплення ўзімку. Найбольш ашчаджаецца вада. Гэтак выкарыстаная ў душы вада арашае расліны, што растуць проста ў кватэры. У ваннай жа сужэнцы вырошчваюць грыбы. Там ідэальнае асяроддзе для іх. У кватэры разводзяцца цвыркуны для ежы. Гэта крыніца карыснага бялку і вітамінаў. А што з адкідамі? Іх практычна няма. Адмысловыя інсекты перапрацоўваюць іх вогнаенне для раслінаў. Гэткі кватэрны эксперымент пачаўся ў ліпені і завершыцца ў пачатку лістапада. За парою сочаць навукоўцы, у тым ліку дыетолагі, правяраюцца ўздзеянне на экалогію, здароўе сужэнцаў, а таксама фінансавая карысць ад такога жытла. Але што сапраўды здзіўляе, дык гэта глабальная задума эксперыменту. У ім удзельнічае больш за 1000 сямей. А як вы думаеце, гэта наш шлях у будучыню, дзе будзем жыць у гармоніі з прыродай, ці ўсё ж чарговая утопія? Калі вы глядзіце нас на YouTube-канале Белсат Лайф, то напішыце сваё меркаванне. І калі ласка, пастаўце нам лайк пад відэа. Мы яго ніколі не бачым, але заўсёды адчуваем. Гэта вецер. А цяпер спадарства, дзякуючы новай тэхналогіі, можна і вецер пабачыць. Гэта інавацыя ўразіла нават тых, хто дасюль ніколі не сачыў за яхтавымі гонкамі. Упершыню ў гісторыі ветразевага спорту гледачы здолелі ўбачыць вецер на сваіх экранах. Новую тэхналогію Wind Sight IQ распрацавалі для спаборніцтва America's Cup – самага прэстыжнага турніру па яхтавым спорце ў свеце. Гонкі, якія праходзяць сёлета каля ўзбярэжжа Барселоны, цяпер паказваюць не толькі яхты, што імчацца на хуткасці каля 100 км за гадзіну, але і дэманструюць, як вецер паводзіць сябе на розных участках дыстанцыі. Мы можам паказаць гледачу, што вецер робіць у рэальным часе, што раней не было магчыма, таксама растлумачыць наступствы ветру, зыходзячы з ветравай зоны, які бок трасы больш выгадны, правы ці левы. Ці прынялі капітаны правільнае рашэнне? Напрыклад, калі яхта хоча абагнаць іншую, што і варта зрабіць цяпер? Цяпер мы з вамі, гэткія канапавыя адміралы, зможам ацэньваць сітуацыю на вадзе лепш за сапраўдных капітанаў на яхтах, бо яны падчас спаборніцтва такой інфармацыі не маюць. Дарэчы, моцныя вятры бываюць і на нашым Менскім моры. Гэта кулетку штарміла адну з беларускіх яхтаў. Як вядома, жыццё пасля 40 толькі пачынаецца, а на пенсіі пачынаецца яго самы захапляльны этап.
Напрыклад, 81-гадовы Чхой Сун Хуа з Паўднёвай Карэі ярка гэта пацвярджае. Яна сталася найстарэйшай удзельніцай конкурсу «Міс Свет Карэя», дзе атрымала прэмію за найлепшы вобраз, апярэдзіўшы дзяўчат, якія былі ў 4 разы маладзейшыя за яе. Чхой марыла зрабіцца фотамадэлю ці кіназоркаю, калі ёй было 20 гадоў, але сталася самотнаю маці і мусіла працаваць сядзелкай у шпіталі. Праз паўстагоддзя адзін з пацыентаў прапанаваў ёй зрабіцца мадэллю. У калідоры шпіталю, калі ў начы нікога не было, я практыкавалася хадзіць па подыуме. Я пазавала перад люстэркам у калідоры. Цяпер Чхой бярэ ўдзел у паказах модаў, ейныя фотаздымкі з'явіліся ва ўсіх часопісах краіны. Я диву даюся, як гэта магло са мною здарыцца. Мне пашанцавала ў старасці, я шчаслівая бабуля. Калі я была маладой, у маім жыцці было шмат цяжкасцяў, а цяпер, калі я старая, я знакамітасць. Паўднёвая Карэя набліжаецца да таго, каб у наступным годзе стацца звыш старым грамадствам, калі больш як пятая частка насельніцтва будзе старэйшая за 65 гадоў. Чхой хоча, каб ейны поспех натхніў іншых пенсіянераў пачынаць рабіць у старасці тое, што любіш, а поспех і дабрабыт прыйдуць. Дарэчы, хто ўсё ж перамог на конкурсе «Міс Сусвету 2024»? Хто самая прыгожая жанчына на зямлі? Вядома, беларуска Наталля Дарошка. Хто будзе найпрыгажэйшай міс у свеце, даведаемся падчас фіналу конкурсу 16 лістапада. Увага беларусаў прыкаваная да конкурсу не толькі праз прыгожых дзяўчын, але і праз скандал. Як вядома, тытул «Міс Сусвет Беларусь» далі адной дзяўчыне, а на конкурс паедзе іншая. Тая, што абгарнулася лукашэнкаўскі сцяг. Качаровская Элеанора! Бо толькі ў нашай краіне для конкурсанта дзеі дадатковы крытэр адбору – лаяльнасць да ўладаў. На нашым празднікі Александр Григорьевич Лукашенко. Удзельніцы конкурсу могуць разлічваць на працу ў службе пратакола Лукашэнкі, а пераможца хоча на таго ці не на прыхільнасць самога Лукашэнкі. Мы самі выбіраем сваю будучыню. Адзін з правільных выбраў – глядзець навіны з будучыні. З вамі была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага!